У руках амерыканскага суддзі Элвіна Хелерштейна адна з самых гучных спраў сучаснасці. Ён разглядае працэс, звязаны з былым прэзідэнтам Венесуэлы Нікаласам Мадурам, якога амерыканскія вайскоўцы захапілі ў пачатку студзеня 2026 года. У строгага суддзі з Нью-Йорка, які на нашых вачах становіцца адным з найбольш вядомых суддзяў, ёсць сямейная гісторыя, якая пачынаецца далёка ад берагоў Злучаных Штатаў. Бацькі Элвіна паходзілі з беларускіх зямель. Яго бабуля і цёткі былі забітыя нацыстамі на Брэшчыне, а маці была дачкой равіна з Літвы. Мяне завут Наста, гэта палатно, і ў гэтым відэа мы расказваем пра Элвіна Хелерштейна. У студзені 2026 года амерыканскія вайскоўцы правялі аперацыю ў Каракасе і затрымалі прэзідэнта Венесуэлы Нікаласа Мадуру і яго жонку Сілію Флорес. Яго адвезлі ў Злучаныя Штаты і прад'явілі абвінавачванне ў наркатэрарызме, ва ўвозе какаіну, захоўванні зброі і выбуховых прыстасаванняў. Разглядам крымінальнай справы Мадуры займаецца суддзя Элвін Хелерштейн. Элвін Хелерштейн нарадзіўся ў Нью-Йорку ў 1933 годзе. Скончыў Гарвард, служыў у амерыканскім войску і доўгі час займаўся прыватнай юрыдычнай практыкай. У 1998 годзе амерыканскі прэзідэнт Білл Клінтон прызначыў Хелерштейна суддзёй федэральнага акруговага суда ў Нью-Йорку. На гэтай пасадзе ён разглядаў рэзанансныя справы, якія датычыліся тэрарызму, фінансавых злачынстваў і іншых цяжкіх абвінавачванняў. Мы змаглі адсачыць радавод Элвіна Хелерштейна і вось што мы высветлілі. Бацька Элвіна, Макс Хелерштейн, нарадзіўся ў 1902 годзе ў вёсцы Сяльцы на Гродзеншчыне. Макс быў першым дзіцём у шматдзетнай яўрэйскай сям'і. Акрамя яго яшчэ былі 4 сястры: Рахель, Перл, Рэбека і Эдыт. Бацька Макса, Гілель Хелерштейн, першым у сям'і пабываў у Злучаных Штатах. Вядома, прынамсі, пра адзін выпадак, калі Гілель знаходзіўся ў Філадэльфіі ў 1898 годзе. Аднак ён усё ж вярнуўся на радзіму, дзе і памёр у 1918 годзе. Неўзабаве пасля смерці бацькі Макс таксама вырашыў з'ехаць у Злучаныя Штаты. У 1922 годзе ён прыплыў на караблі ў Нью-Йорк і больш ніколі не вяртаўся на беларускія землі. Маці Макса, Роза Хелерштейн, у дзявоцтве Левін, хутчэй за ўсё ніколі не была ў Амерыцы. Яна пражыла доўгае жыццё, разам з ёй на радзіме на Гродзеншчыне засталіся дзве яе дачкі, Рахель і Перл. Рэбека і Эдыт з'ехалі за братам Максам у Нью-Йорк. У 1942 годзе нацысты забілі ва ўрочышчы Бронная гара на Брэшчыне каля 50 000 чалавек. Сярод іх былі Роза, Рахель і Перл Хелерштейны. У 1930 годзе Макс Хелерштейн жыў і працаваў у Нью-Йорку. Дзякуючы федэральнаму перапісу насельніцтва ЗША вядома, што на той час ён жыў разам з сям'ёй Левінаў. Хутчэй за ўсё, гэта былі сваякі маці. У перапісе пазначана месца нараджэння Макса – Расія. У наступных двух перапісах замест Расіі будзе напісана Польшча. У тыя часы і дзесяцігоддзі пасля Макс Хелерштейн працаваў гандляром у прадуктовай краме. У 1930 годзе Макс пабраўся шлюбам з Розай Ліхтэнштейн. У шлюбе ў іх нарадзілася двое дзяцей – сын Элвін і дачка Хелен. Макс Хелерштейн памёр у 1991 годзе. Маці Элвіна, Роза, нарадзілася ў 1904 годзе ў Мяркіне, цяпер гэта мястэчка ў Літве паблізу з мяжой з Беларуссю. Бацька Розы, Аўраам, памёр у Нью-Йорку ў 1930 годзе праз некалькі месяцаў пасля шлюбу адзінай дачкі. Маці Розы, Геля, таксама была родам з Літвы. Разам з мужам і дачкой яны эмігравалі ў ЗША. Пасля смерці мужа Геля некаторы час жыла асобна ад сям'і дачкі, але прыкладна ў 40-е пераехала да іх. Яна памерла ва ўзросце 89 гадоў. У перапісе за 1940 год у спісе сям'і Хелерштейнаў з'яўляецца імя Элвіна, якому 6 гадоў, а таксама яго сястры Хелен. Разам з Хелерштейнамі на той час жыве сястра Макса Эдыт. Роза Хелерштейн, згодна з даступнымі перапісамі насельніцтва, ніколі не працавала і займалася дамашняй гаспадаркай. Яна памерла ў 2000 годзе. Сёння Элвін Хелерштейн адзін з самых вядомых суддзяў Злучаных Штатаў Амерыкі. Менавіта ён вядзе гучную справу, звязаную з Нікаласам Мадурам. Цікава, што сямейная гісторыя самого Хелерштейна вядзе ў Беларусь і Літву. У яго сям'і спляліся яўрэйская традыцыя, беларуска-літоўскія карані і амерыканская мара.
гэта палатно далей яшчэ цікавей. Каб не прапусціць нашы відэа, падпісвайцеся на канал, абавязкова ставце падабайку, а калі спадабалася наша відэа, то пакідайце каментарый. Пакуль!